У Беларусі збіраюцца ўвесці іпатэку пад 1%. Надзвычайнае здарэнне на Столеншчыне і суд над бандаю з 90-х. Мікола Статкевіч адказаў, ці з'едзе ён з Беларусі. На Петрыкаўшчыне злавілі сама на 31 кілаграм і папярэджанне ад сіноптыкаў. Назаўтра Беларусі зноў заліе. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Грамадзянку Беларусі, якую незаконна ўтрымлівалі ў М'янме, удалося вызваліць і вярнуць на радзіму. Пра гэта паведаміла беларуская амбасада ў В'етнаме. Падчас транзіту праз Таіланд бяспеку жанчыны пільнавалі мясцовыя праваахоўнікі і ганаровы консул Беларусі ў Бангкоку. Беларуская амбасада ў В'етнаме нагадвае, што сітуацыя ў рэгіёне, у тым ліку ў М'янме, застаецца складанай. Грамадзянаў заклікаюць уважліва ацэньваць прапановы лёгкага заробку і працаўладкавання, каб не трапіць у небяспечную сітуацыю. Апошнія гады М'янма стала вядомай сеткай так званых скам-цэнтраў, куды людзей выманьваюць на працу, а потым утрымліваюць прымусова. Раней у гэтай краіне ўжо знікалі беларускі. У Столінскім раёне ў паселішчы Рэчыца сям'я з двухгадовым хлопчыкам ішла ў госці. У нейкі момант дзіця на імгненне адстала ад бацькоў, наступіла на люк і звалілася ў калодзеж глыбінёю каля 3,5 метраў. Бацькі не змаглі самастойна дастаць сына і выклікалі ратавальнікаў. Супрацоўнікі МНС паднялі хлопчыка на паверхню. Цяпер ён у лякарні з ударам галавы. На месцы працавала следча-аператыўная група, цяпер высвятляюцца акалічнасці здарэння. У Менску ж у скверы Сімона Балівара на 22гадовую дзяўчыну, якая сядзела на лаўцы, упала дрэва. Мінакі выклікалі хуткую, а міліцэйскі патруль выцягнуў дзяўчыну з-пад цяжкіх галінаў. Пацярпелую шпіталізавалі, ейны стан стабільны, пагрозы жыццю няма. У Мазырскім раёне ў аграгарадку Асавец аўтаномны пажарны апавяшчальнік, мабыць, выратаваў жыццё мужчыну. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, з-пад даху дому ўжо ішоў дым. Гаспадар жа паспеў своечасова прачнуцца і пакінуць будынак, яго шпіталізавалі. Папярэдняя прычына пажару – неасцярожнасць пры курэнні. У Беларусі паведамілі пра раскрыццё серыі рэзанансных злачынстваў, учыненых арганізаваную групаю яшчэ ў канцы 90-х. Паводле міліцыянтаў, на след банды яны выйшлі падчас расследавання выкрадання чалавека ў Менску. У 2019 годзе пацярпелага двойчы выкрадалі і вывозілі, некалькі тыдняў трымалі ў сутарэнні і патрабавалі выкуп. Каб разлічыцца са злачынцамі, мужчына прадаў кватэру, гараж і аўтамабіль. Падчас далейшага расследавання высветлілі, што ўдзельнікі групы яшчэ як мінімум з 1998 года здзяйснялі ўзброеныя напады, вымаганні і рабаванні ў Віцебску. Паводле версіі следства, падчас аднаго з разбояў бандыты застрэлілі ахоўніка офісу. Яшчэ адзін напад адбыўся ў 2000 годзе. Тады яны напалі на склад прыватнага прадпрыемства, збілі дырэктара, ягоную жонку і работнікаў, ды забралі вялікую суму грошай. Фігурантам ужо выстаўленыя абвінавачанні. Неўзабаве крымінальныя справы павінны перадаць у суд. 10 жніўня Беларусьбанк запускае новую іпатэчную праграму са стаўкаю усяго 1% гадавых. Але толькі на першыя 2 гады. Пасля гэтага адсотак вырасце да 15,4. Тэрмін крэдыту да 20 гадоў. Скарыстацца праграмаю можна будзе толькі пры куплі кватэры ў забудоўнікаў, партнёраў банку. Пакуль такія ўмовы прапаноўваюць некалькі кампаніяў, але да праграмы ўжо далучаецца і буйны менскі праект «Паўночны бераг». Калі спіс забудоўнікаў будзе пашырацца, попыт на новабудоўлі можа істотна вырасці. Эканамістка Бэрок Анастасія Лузгіна лічыць, што пакуль праграма мае абмежаваны маштаб, яна не паўплывае на ўвесь рынак. Але калі іпатэка пад 1% зробіцца масавую, то гэта можа падштурхнуць уверх кошты не толькі на рынку новага жытла, але і на другасным. У сацыяльных сетках беларусы разышліся ў ацэнках. Адныя называюць праграму добраю магчымасцю хутка пагасіць асноўную пазыку. Іншыя мяркуюць, што ад таннага крэдыту найперш выйграюць забудоўнікі і інвестары, а рост попыту прывядзе да яшчэ вышэйшых коштаў на кватэры. У Нацыянальнай акадэміі навук распавялі, на якой падставе дзяржава выключыла 177 населеных пунктаў са спісу тэрыторыяў, забруджаных пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Паводле загадчыцы лабараторыяў аграэкалогіі і масавых аналізаў Інстытуту радыёбіялогіі НАН Галіны Седуковай, сярэдняя шчыльнасць забруджання ў Гомлі цяпер ніжэйшая за парог, пры якім населены пункт лічыцца радыяцыйна забруджаным. Рэч, маўляў, у натуральным распадзе радыёнуклідаў за 40 гадоў пасля катастрофы.
Адметна, што змена статусу населеных пунктаў азначае і скасаванне часткі чарнобыльскіх ільгот. З 2027 года для жыхароў такіх тэрыторыяў, у тым ліку Гомля, перастануць дзейнічаць асобныя захады сацыяльнай падтрымкі, у прыватнасці бясплатнае санаторнае аздараўленне дзяцей у ранейшым фармаце. У сваю чаргу хімік Сергей Бессараб называе высновы пра ачышчэнне тэрыторыяў маніпуляцыі. Паводле яго, у глебах усё яшчэ захоўваецца значная частка цэзію і стронцыю, а канцэнтрацыя амерыцыю 241 будзе расці яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў. Трохі не так, як у сталіцы ці абласных цэнтрах. Праблемы з наяўнасцю прадуктаў і магчымасцю безнаяўнай аплаты выявілі ў 2 беларускіх вёсках пасля зваротаў жыхароў на жывую лінію Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Гэтак у вёсцы Цэль Асіповецкага раёну, дзе жывуць больш за 1000 чалавек, пакупнікі скардзіліся, што ў адзінай краме рэгулярна не ставала хлеба, цукру і малочных прадуктаў. Пасля праверкі міністэрства і мясцовых уладаў асартымент аднавілі, але ці надоўга. Яшчэ адзін зварот паступіў з вёскі Схоліна Маладзечынскага раёну. Там жыхары паведамілі, што ў аўтакраме немагчыма разлічыцца банкаўскай карткай, а выбар тавараў занадта бедны. Гэты зварот разглядаюць цяпер чыноўнікі. Тэхнарэйву у беларускай пушчы не будзе. Нацыянальны парк канчаткова адмяніў падзею. Пасля анонсу рэйву шмат хто выказаў занепакоенасць, што гучная музыка можа нашкодзіць жывёлам і птушкам. Спачатку арганізатары перанеслі пляцоўку ад рэзідэнцыі Дзеда Мароза да галоўнай брамы парку, а пасля змянілі і дату на канец жніўня. Цяпер жа ў Белавежскай пушчы абвясцілі, замест тэхнарэйву 25 і 26 верасня адбудзецца фестываль актыўнага адпачынку «Зубрфест» з музычнай праграмаю і забавамі. Хто выступіць на сцэне, пакуль не паведамляюць. Квіткі ж на тэхнарэйв можна вярнуць праз білетных аператараў. Былы палітвязень Мікола Статкевіч у інтэрв'ю нямецкай газеце «Die Zeit» заявіў, што не мае намеру пакідаць Беларусь. Паводле палітыка ён адчувае сябе цалкам вольна і гаворыць тое, што думае, але разумее, што ягонае становішча можа змяніцца у любы момант, бо ўлады дагэтуль не патлумачылі ягонага прававога статусу пасля вызвалення. Мікола Статкевіч лічыць, што рэжым не хацеў несці адказнасці за ягоную смерць у турме. Хоць адначасова палітык мяркуе, што яго наўмысна давялі да інсульту, адмаўляючы ў жыццёва важных леках. Палітык таксама сцвярджае, што пасля турмы ягонае жыццё працягваюць ускладняць. Пасля вызвалення яму не выдавалі пашпарту неабходнага для працягу лячэння. Цяпер прадстаўнікі рэжыму, напэўна, спадзяюцца, што пастаянны страх ізноў трапіць у турму пакладзе канец іх смяротнай працы. Ці што я нарэшце з'еду з Беларусі, каб лячыцца за мяжой. Прапановаў было шмат, у тым ліку з Нямецчыны, дзе жывуць мае дочкі і ўнукі. Вялікі дзякуй, кажа Мікола Статкевіч. Таксама палітык усведамляе, што цяпер ён застаецца пад пастаянным наглядам унутранай выведкі і КДБ. Таму ў іх з жонкай ёсць правіла ніколі не абмяркоўваць сваіх планаў дома. Падрабязнасці на сайце Белсату. На Петрыкаўшчыне рыбакі злавілі сапраўднага волата сома вагою 31 кілаграм. Паводле аўтара улову Дзмітрыя рыбу злавілі на квок, а прынадаю быў выпаўзак. Рыбакі пастанавілі адпусціць свой трафей назад у раку. Перад гэтым яны знялі відэа і сфатаграфаваліся з гігантам. Без каментара. Ты подарил мне море эмоций. Спасибо тебе большое. Такая рыба должна жить. Я его отпускаю. Давай, братишка, плыви. Радуй всех своими поклевками. Расти большим. Пошел? Да. Мазыр можа абнавіць тэмпературны рэкорд. У другой палове дня ў горадзе зафіксавалі плюс 37 градусаў. На гэтым фоне Мазырводаканал папярэдзіў пра магчымае зніжэнне напору вады ў прыватным сектары і некалькіх навакольных вёсках праз рэзкі рост спажывання. Жыхароў просяць абмежаваць паліў участкаў, не напаўняць басейны ў гадзіны пік, а гаспадарчыя патрэбы перанесці на ноч або сярэдзіну дня. Калі вада знікне ў трубах, яе будуць падвозіць цыстэрнамі. Пры гэтым ужо на заўтра па ўсёй Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Чакаюцца навальніцы, залевы і шквалісты вецер. Спякота ж пачне адступаць, хоць на паўднёвым усходзе краіны тэмпература яшчэ можа дасягаць плюс 35 градусаў. На гэтым мы сёння ставім кропку, а вы стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Бывайце!